У эфіры «Рацыя», з вами Евген Волошин, наш гость Георгий Дмитрук, беларуская хрысціянская дэмакратыя, блізкі паплечнік знакамітага палітвязня Паўла Северынца. Вітаю вас. Вітаю. Рацыя. Што будзе ў Беларусі пасля так званых выбараў у Расіі? Вось што цікавіць многіх беларусаў. І я шчыра прызнаюся, што разглядаў вось гэты электаральны перыяд, так званыя выбары ў Беларусі, перавыбары Пуціна ў Расіі. Магла быць там дэстабілізацыя. З майго пункту гледжання, але нічога не адбылося, і я чую такія наратывы з Беларусі, што Лукашенко маладзец, усіх перамог, усё застанецца як было, стабільнасць. Дык могуць быць сюрпрызы ці не, як вы лічыце? Ну, выборы уже скоро, поэтому я думаю, что важные события произойдут еще до выборов. На мой взгляд, то, что война приобретает несколько другой формат, это уже для нас сюрприз. Что конкретно? Я имею в виду, это атаки российских гражданских объектов, объектов инфраструктуры, нефтеперерабатывающих заводов и других. Можно предположить, что будет попытка воздействия на нефтепроводы, газопроводы и другие гражданские объекты с целью дестабилизации в России. Это нужно этого ожидать. Ну, я, конечно, сумняваюся, што за некалькі дзён тут это все раскруціцца да дэстабілізацыі. У мяне дзень народзінаў якраз падчас выбараў у Расіі, і ўпершыню я папрасіў бы у Пуціна, Пуцін арганізуе дэстабілізацыю. Шаноўная публіка, заклікаю вас, каму гэта бяспечна, калі ласка, каментуйце гэтае відэа, лайкі, падпіска, каму гэта бяспечна. Для чаго? Не для самалюбавання, а для таго, што дзякуючы вось гэтым розным рэакцыям, там працуюць такім чынам алгарытмы, што наш беларусацэнтрычны кантэнт шырыцца. І вы такім чынам можаце ўплываць на развіццё канала «Рацыя». У сваю чаргу мы гарантуем вам, што мы ніколі не станем кішэнным медыа, якое будзе абслугоўваць чые-небудзь палітычныя інтарэсы. Пытанне, якое вельмі цікавіць многіх беларусаў сёння, вось пасля перавыбараў, ці пойдзе Пуцін вайной на краіны Балтыі, на краіны НАТО. Як вы лічыце? Я думаю, нет. Хотя все для этого, все развивается в этом направлении. Я думаю, что не хватит ему духу, чтобы пойти на краины НАТО, понимая, что за этим стоит. Но если будет успех на территории Украины в противостоянии с Украиной, то возможно, что аппетиты приходят во время еды. В сегодняшней ситуации, когда Украина стоит, Украина защищается, Украина развивается и стоит, и показывает пример мужества, я думаю, что не стоит бояться того, что он начнет атаку или ударит ядерным оружием. Возможно, при других стечениях обстоятельств. Ведаце, Георгій, я все-таки з вами не пагаджуся. Інфармацыя, якая якраз вось ходзіць па аўтарытэтных польскіх медыа, хакеры ўзламалі перапіску, там паштовыя серверы ў Расіі і атрымалі ліст старшыні Дзярждумы Вячаслава Володина, вядомы шавініст, Пуціну за 30 лістапада 23 года, адносна нядаўна гэта было. Володин спасылаецца на закрытыя сацыялагічныя пытанні, што, стома ад вайны ў людзей, там гінуць мужчыны ў вялікай колькасці. Праблема вялікая, так? І ён прапануе выхад з гэтай сітуацыі. Які гэта выхад? Ён назваў гэта экспарт хаоса. То бок, пасля перавыбараў Пуціна аб'явіць хуткую мабілізацыю, пайсці вайной на краіны Захада, напрыклад, на Літву, так? І праблема ў тым, што это будзе адбывацца з тэрыторыі Беларусі, канешне, і можа прылятаць у адказ, і вайна можа ў нас пачацца, і нават ядравая пагроза. Я думаю, что в недрах КГБ таится много планов атак всех соседей Российской Федерации. И это не только сейчас, это еще с 90-х годов. Я думаю, что планы эти возврата советских республик, так называемых, в лоно Российской Федерации, были разработаны давным-давно. Просто, что пришло свое время, они сработали, и Россия смогла реализовывать свои задумки
которые она еще задумала в 90-е годы, только в 2022 году. Поэтому, безусловно, что они разрабатывают эти планы, но для того, чтобы вести войну с европейскими государствами, нужно иметь экономику не просто приспособленную, поставленную на рельсы войны, но экономика должна быть современная, то есть она не может быть, нельзя воевать на старых танках и достигнуть какого-то результата. Я так полагаю, что для России категорически нужна передышка, а для Украины и для нас всех эта передышка не нужна. Нам нужна капитуляция России. Ви ведаєте, от ми зараз тут розмовляємо, а Макрон звертається до французької нації. У їх там такі, вони ж, в принципі, геополітичні актори, і у їх такі настрої ресентиментів після Другої Сусвітньої війни, коли вони опинулися у таким ганебним становищі, там, окупації, ну, там, типа, підтримували навіть нацистський режим. Така ситуація неоднозначна була у Франції, і що Франція повинна доказати, що це геополітичний актор, і у історичній перспективі би сприймалася як, ну, великий гулець, годна країна. Про що каже Макрон французам? Про те, що французькі жаўнеры павінны ўдзельнічаць у вайне супраць Расіі, рыхтуецца грамадская думка. Цікавая рэч у Польшчы. Польша ўзброіваецца вельмі сур'ёзна. Ужо была інфармацыя, што на мяжы з Беларусю стаяць найноўшыя танкі К2. Мы не ведалі дакладнай колькасці, але ёсць інфармацыя, што ўвогуле агулам яны хочуць закупіць 1000 танкаў К2 карэйскіх. Гігантская колькасць, это супертанкі, найноўшыя, найлепшыя, так? Польша закупляе 96 верталётаў Апача і закупляе 800 ракет зямля-паветра JSSM. Я глядзеў характарыстыкі, дальнабойнасць до 360 кіламетраў, узроўню Этакамс. 745 ракет паветра-паветра AIM-120C і каля 200 ракет AIM-9X Sidewinder Block 2. І ведаеце, я думаю, пакуль это закупаецца, пакуль Захад узброіваецца да зубоў, это працэс. Расейцы это таксама разумеюць. Адзіны шанс ударыць, пакуль яны не ўзброіліся да зубоў. І это зараз, вось пасля гэтых выбараў, у найбліжэйшыя месяцы з тэрыторыі Беларусі. Аргумент? Европа давным-давно ошибочно разоружилась, и поэтому то, что происходит сейчас, возможно, это наверстывание того, что они должны были сделать раньше. Франция, страна, у которой есть международный военный контингент, который задействован во многих конфликтах во всем мире. Французский легион. Да, французский легион. И смотрите, что происходит. Рано или поздно россияне бросают свои силы для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в тех регионах, где Франция имеет свой интерес. И не только Франция, и другие страны. Поэтому для того, чтобы покончить с этим, у Франции есть достаточно большой, очень обученный и очень интенсивный такой ресурс. Это французский легион, который можно использовать для того, чтобы решать проблемы в Европе. Я думаю, что это обосновывает то, что Франция готова к более решительным действиям. Таких сил нету, например, в Германии и во многих других странах, наверное, нету в Польше. Поэтому Франция наиболее подготовленная страна к защите своих интересов за границей. То, что они, возможно, придут в Украину, это, конечно, безусловно, большой плюс, прежде всего дипломатический. Але ёсць яшчэ одна версія, што расейцы пахізнулі пазіцыі Францыі ў Афрыцы, і гутарка вядзецца пра тое, што яны хочуць з расейцамі сутыкнуцца менавіта на афрыканскім кантыненце, і все-таки вялікі значны кантынгент не будзе ўводзіцца на тэрыторыю Украіны, і так можа быць. Рация. Георгий, вы сказали все-таки, что не чакаеце баявых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі найбліжэйшым часам. Ну, наступныя месяцы пакажуць гэта, хто з нас мае рацыю. Таксама вы сказали про тое, што Захад памылкова разброіўся, но это не адзіная памылка Захада. По-мойму, яны памылкова ставяцца да тэрыторыі Украіны. Яны гадамі памылкова ставіліся да тэрыторыі Беларусі. Казалі, што там дэмакратыя, мы вам дапаможам, падтрымаем. У выніку, калі здарылася дэстабілізацыя 2020 года, як яны нас падтрымалі, а зараз за мяжой нават згортваюць праграмы, там падтрымкі медыя, там і гэтак далей. Все перакідваецца на падтрымку расійскіх гэтых вот медыя ў экзілі.
І, ну, ведаеце, там пэўных дзелкоў падтрымліваць не трэба. Это бізнес для многіх, можа быць, для большасці. Але сама тэндэнцыя вот такая дзіўнаватая, таму што Беларусь адно з самых важных месцаў на планеце Зямля. Вот у нас выходзіла інтэрв'ю з Фельштінскім, доктарам гістарычных навук, амерыканскім гісторыкам. Ён это все тлумачыў. Значыцца, то, што ва ўкраіне здарылася, так, ну, Зеленскі не можа это сказаць, каб не было дыпламатычнага скандала, здрада. Ну і вся эта сітуацыя, чым далей это зацягваецца, можа пераўтварыць Беларусь у галоўную кропку сутыкнення, так, у галоўную цэнтральную краіну тэатра вайсковых дзеянняў. Ну і рэальна Беларусь можа апынуцца паміж молатам і кавадлам. Слухайце, што нас увогуле можа ўратаваць? Ну, я думаю, что ошибка больших игроков заключалась еще в более ранних ошибках. Ну, например, в взаимоотношении с Турцией, когда они много лет формировали взаимоотношения НАТО и Турции и выращивали Турцию как сильную страну, которая может регулировать военные конфликты в определенном регионе. И это не получилось, потому что пришел Эрдоган, у него появились свои интересы, и он прибрал к рукам турецкую армию. И я полагаю, что в лучшем варианте сейчас НАТО ищет себе нового партнера, и я надеюсь, что этим партнером все-таки будет Украина. То есть формировать в Украине современную натовскую армию, неважно на партнерских отношениях или на отношениях прямого взаимодействия в рамках единой организации, но я надеюсь, что они этот процесс начали, они его закончат. У мінулым выпуску рацыі браў удзел такі грамадскі дзеяч Александр Апейкін. Вы глядзелі гэтае відэа? Так, я глядел. Ну, глядач не вельмі ацаніў это відэа, просто не хацелі даглядаць до конца, там абваліліся прагляды. Зато Азарона глядзеў па поўнай праграме, па СТВ паказвалі, разышлося яно. Ну, вось, бачыце, вось такія наратывы, значыцца. Так, вось мы былі затуманеныя мазгі ў 2020-м, а сёння глядзім рэальна на рэчы, у гістарычным маштабе, вось калі з пункту гледжання гісторыі разглядаць. Лукашенко можа застацца станоўчым дзеячам. Вось якія пайшлі наратывы. Што ў Беларусі стабільнасць, што нават калі былі акцыі пратэста, транспарт хадзіў. В Украине таксама ходзіць, хоць ідзе вайна, там без праблем. А як у Польшы ходзіць транспарт, вы былі бы моцна здзіўленыя. Слухайце, ну што вы думаеце пра гэтыя наратывы? Калі шчыра, калі вось объективно? Абсолютно либеральная позиция, и многие придерживаются этой позиции и считают, что обращать внимание на какие-то моральные аспекты происходящего в 2020 году и позднее нету необходимости. Многие, в общем-то, рассматривают Беларусь только как экономического субъекта, как сторону экономических взаимоотношений в Европе или как какую-то цель экономическую. Для нас то, что происходит в Беларуси, это прежде всего война моральных ценностей. И поэтому, если мы скажем, что мораль имеет абсолютное значение, абсолютное, а не относительное значение, значит, нужно сказать, что в Беларуси происходит противодействие, то есть война добра со злом. Тогда позиция любого, кто смотрит на эту ситуацию, должна измениться. Мы должны стать на сторону добра. Спадарства, што тычыцца Лукашэнкі, я сабе нават выпісаў, таму што это агромны пералік злачынстваў перад чалавечнасцю, там здрада Беларусі і гэтак далей. Палітычныя рэпрэсіі. Вот афіцыйна пад 1500 палітвязняў мы маем. Перманентна в Беларуси, я думаю, лічба это реальная. Заниженная, очень заниженная. Шматразова. Так. Люди гинуць. Якія люди гинуць? Якія драконовскія тэрміны даюцца? Это ж просто, ну, ужо мы ў 37-м годзе, по-моему, яшчэ вот эти молах не так раскруціўся, это жудасна. Забойствы. Колькі? Ну, десяткі людзей ужо мы дакладна ведаем, што ў выніку этой дэстабілізацыі палітычнай былі забітыя рэжымам, а не апаненты там нейкіх спецназаўцаў. Рэжымам былі забітыя. Толькі палітвязняў вядомых, это 5 чалавек мы ведаем, а падчас пратэстаў, ну, это такі вельмі сур'ёзны спіс. А забойствы палітычных апанентаў Лукашэнкі напрыканцы 90-х, так? Ну што, это вот можна это вот дараваць этой рэчы? Русіфікацыя і этнацыд. Ну, это унікальны выпадак у гісторыі, калі русіфікацыя, калі ты адмаўляешся ад свайго нацыянальнага, хочаш зрабіць людзей безроднымі псамі, ніхто
Ни Франко, ни Салазар, ни Муссолини. Это... Сталин так действовал. Ну, Сталин денежный. У него были этнические чистки по вашей национальности, по вероисповеданию, по другим каким-то признакам, внешним признакам. Было... Але Сталин-то сидел у Кремлі при гэтым. Конечно. Да. Я працягну, паслухайце. Тэракт у метро, так, у пачатку 2010-х, вы все помните. Хто гэта арганізаваў? Я думаю, няма ніякіх сумневаў просто. Напад на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Это просто тое, што застанецца ў гісторыі. Это катастрофа такого гістарычнага маштабу. Хібнае развіццё беларускай эканомікі на манер калгаса ці бандыцкай групоўкі. Сённяшняя стабільнасць у Беларусі это ну что это такое? Это вот розныя шэрыя схемы, што Беларусь проксі Расіі, што тавары двайнога прызначэння ідуць праз Беларусь там і гэтак далей, кантрабанда і значыцца залежнасць ад расійскіх энерганосьбітаў, што апынулася ударам па беларускім суверэнітэце. Няўжо Лукашенко за все за гэта не панесе адказнасці, як вы лічыце? Такое можа быць? Давайте шчыра. Я считаю, что сеет человек, то и пожнет. И обычно человек жнет больше того, что он сеял. Поэтому за все, что вы сказали, особенно вы еще можно добавить сюда, то, что сделано, какой большой вред нанесен взаимоотношений между белорусским и украинским народом. Сейчас, если раньше мы были ближайшие соседи и друзья, и братья, то сейчас мы стали врагами практически. И нам нужно будет приложить очень много усилий для того, чтобы примирить наши народы. То есть вот это самая главная проблема, то, что зло вышло настолько на большие круги, на большие просторы, то, что нам разбираться с этим нужно будет десятками лет, если не более того, для того, чтобы примирить нас и найти какую-то общую позицию и разобраться, покаяться, примириться друг с другом. То есть эти вещи, безусловно, будут иметь свой ответ со стороны абсолютной силы и власти, в которую мы верим. Потому что если бы человек верил, что над каждым из нас есть, и над ним тоже имеется Господь Бог, он никогда бы на это не пошел, бы не делал бы такие вещи. Но в связи с тем, что он считает себя, считает, что власть, которая у него есть, абсолютно, что он может позволить себе делать все, что угодно, это приводит к таким результатам. Опять же, отсутствие понимания ответственности перед человеком, перед собственным народом и перед Господом Богом. Ну, конечно, гледаши хотели б ведаць, а якім чынам і калі Лукашенко атрымае сваё? Ну, при этой жизни нам Библия дает некоторые картинки того, что может быть происходить с теми людьми, которые делают зло и не боятся его делать. Рано или поздно возмездие приходит. Если мы посмотрим на жизнь многих лидеров, которые считались, ну, что называется, на земле такими мощными лидерами, как Сталин и другие, да, то мы смотрим, что по сути своей не осталось даже человека, наследника, сына. Фамилия исчезает с этой планеты, и человек превращается в такое посмешище. Поэтому я думаю, что белорусский народ много и долго будет смеяться над эпохой лукашизма и называть все своими вещами. Поэтому, когда меня это интересует в меньшей степени, я абсолютно уверен, что это произойдет. Рано или поздно это произойдет, и это будет. Это закон жизни. То есть по-другому быть не может. Георгий, ну як ни крути, ситуация не вельмі пазітыўная для Беларусі. Ну, дай Бог, вот, каб не было войны, каб войной Беларусь не перапахала. Ну, тады это азначае, што вот эта стагнацыя ў Беларусі будзе працягвацца. Таксама нічога добрага. Так палітвязняў там просто знішаюць. Да мяне ад турэмшчыкаў даходзіць інфармацыя. Пэўныя людзі, як Марыя Калеснікава і Ігар Лосік, ну іх там просто фізічна знішаюць. І тыя турэмшчыкі кажуць, лепш бы яны загінулі адразу, таму што это страшныя мукі, мучэнні, што это жахлівая, жудасная, павольная смерць. Страшна падумаць нават, якая колькасць людзей, якія там волю праявілі, як іх там вынішчаюць. Это все нельга будзе разруліць. Ну, якія сцэнары развіцця падзей вы бачыце ў наступныя месяцы? Ці ёсць нейкія пазітыўныя для нас? Позитивных, очень тяжко найти позитивные новости вот прямо сейчас, в это время. Мы живем во время мощнейшего восточноевропейского конфликта, противостояния. Я
буду очень благодарен Господу, что если Беларусь минует чаша прямой войны. И надеюсь, что нашей молитвы, нашей переживания, нашей духовного воздействия какого-то хватит на то, чтобы нас миновала эта чаша. Но та власть, которая находится там, она ведет Беларусь на грань катастрофы. Она ведет ее на грань пропасти. И это нужно понимать, что это не произошло только в 2020 году, а к этому все шло. Они готовились к этому, начиная с 90-х годов, постепенно уничтожая все, что связано с Беларусью, постепенно уничтожая политических соперников, не давая возможность создать политические партии и заниматься политической жизнью. Они ввели Беларусь к катастрофе. Цель их одна. Цель их заключается в том, что Беларусь не состоялась как самостоятельная страна, как самостоятельная держава, потому что она является тем игроком, который способен внести коррективы в том, что происходит вот в восточном европейском таком аспекте, тренде. Ну, украінцы у вас пытаюцца, а чаму Украіну вайна не абмінула і жудасная вайна, а Беларусь павінная абмінуць, чаму Гасподь павінен Беларусі даць такі прывілей? Ну, это хороший вопрос, конечно. Но вопрос, наверное, не ко мне. Поэтому я надеюсь, я верю верю то, что война минет нас. Ну, это толькі можа быць Божы цуд, бо з вайсковай логікі я Так. не бачу ніякіх варыянтаў. Вось толькі на што можна спадзявацца, таму спадарства вы ведаеце, каму пісаць петыцыі, да каго звяртацца, каб самых жудасных сцэнароў не здарылася. Шаноўная публіка, чакаю вашых меркаваннях датычна нашай дыскусіі з Георгіем Дзмітруком. Спадар Георгій, шчыра дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме. Заставайцеся з рацыяй, пераключайцеся, але вяртайцеся да нас зноў. Калі ласка, падпісвайцеся, стаўце лайкі, каму гэта бяспечна. Ну, канешне, пішыце каментары. Да сустрэчы. Жыве Беларусь!